Мы улицам жихары, нас откидаете вы, такое наше житё. Наш адрес тут под мостом, что дня туди ми идем, тут кожний має усё. Нас откинули сім'ї, нам нема де йти, кожний прагнув у серцю, хой куточок знайти, а на вулиці титул кожний має один, это титул свободи, яко не отойти. Гей, гей, все сюди, гареси все ми, гей, гей, ти чуєш? Гей, гей, под мостом, хто сум брать поб'єм, гей, гей, ти чуєш? Теперь мы сами дрожим за ними мужчина. За мать улица нам, за ложек служить нам план, и кожный має нам все час. Мы не бачили Бога, калі лёс нас караў, калі пили батьки, калі я голодал. Ён забыл про нас пэўна, ці глядзеў другі бок. Я не крыўджуся, правда, я і стал сабе Бог. Все сюди, гареси все ми, ей, ти чуєш? Ей, под мостом, мосту прославлю, ей, ти чуєш? Я дрони, блін, Шарнух прийшов. Ти здивлений? Ці ксяндза на вулиці ніколи не бачив? Ксяндза-то бачу, але тут, під городським мостом. Скажи мені, шановний проповідник, чого ти тут лазиш? Шукаєш когось? А може неприємності шукаєш? Коли ні, то вали до своєї башні. Я прийшов сюди, щоб знайти вас. Зайшов? І що далі? Я хочу быть среди вас, хочу иметь вас за своих сябров. Я люблю молодь, потому что молодость – это час, коли все здається кольоровым и пригожим. Час, коли хочется жить, спробовать новый опыт. Час, який цілком переповнений радості і оптимізму. Що за лухту ти несеш? Про які кольори ти нам тут розповідаєш? Усё своє життя я бачила, тільки шерсть. Мої батьки, коли їх так можна назвати, коли нап'ються чорнила, виганяють нас з сестрою з хати. Ми йдемо сюди, під гэтий брудний мост, бо ніхто в гэтым городі не любить нас. Усі лічать нас за сміття. Гэта моя кольорова молодость. Не кажи усі. Я, ксьондз Ян, люблю тебе і жадаю тебе тільки добра. Я жадаю добра усім вам. Достатково, что вы молодые, как я вельми полюбил вас. Я хочу сподорожничать на вашем тяжким життєвому шляху. Хочу допомогти знайти радость з биття дітьми Божими. Я люблю вас. Бог любить вас. Ці гэтага ўсяго яшчэ замала? Усё почалося. Казнатік ти знайшовся. Достатково, що ви молоді. Достатково того, що я ксяндзок тебя уже 15 хвилин слухаю. Ведаешь что? Ползи отсюда. Не псуй настрой. Дай нормально отпочить. Я вельми хочу для вас отпочинку, радости и супокою. Хочу, каб вы отпочили от гэтага шэрага існавання і ўбачылі свет у ярких колерах. Прагну ад усяго сэрца, каб вы прожили свое юнацтво з годнасцю, гонарам і пачуццём сэнсу.
Що ти ведаєш об нашому житті? Ви, ксяндзи, живете за наші гроші. У вас есть модный автомобиль, теплый дом, штоденное хвирование. Что ты ведаешь про голод? Хлусню, ненависть, як ви так багато нас криводушне громадство. Я ведаю, что такое голод. И добре пам'ятаю гэта почуццё. Я чув на своей скорой все тяжкости гэтага жыцця. Я так само был молодый, и у канчатковым выніку мог опинуться там, где и ты, под мостом. Але Бог, моя мать и добрые люди помогли мне знайсці правдзівы сэнс жыцця. Гэта народило в моем сердце солидарность з усімі бедными и покинутыми. А чув любов Бога, знайшов добрих людей. Тобі пошанцевало. Вы так само можете знайсці свое счастье. Сустрікайте його прямо цяпер. Я пришел до вас, як добрый человек, и принес до вас любовь Бога. Любовь Бога до всіх вас. Тому що Бог любить кожного з вас. Так, як Він любить мене. І Він допоможе вам так само. Сапраўды. Ну, тоді ти, може, розкажеш нам свою історію? Ну, коли у тебе є час? Ну, трохи часу. Трохи часу. У мене для вас ціле життя. Історія не буде вельми довгою. Але давайте присядемо, як до алтунної. Я народился у солнечной Италии, где солнце дотыкается до белоголовых Альпов, а на зеленых лугах пасутся кучерявые овечки. Родом я з вельми бедной семьи. Батька меў імя Францішак, а маці была хрещена як Маргарита. Абодва яны былі сялянамі. Сумленнай працай яны зараблялі на сваё беднае існаванне, з цяжкасцю зводячы канцы з канцамі. Бацька утрымоўваў хворую маці, жонку і нас, траіх сыноў. Старэйшага клікалі Антосі. Ён быў сынам ад першага шлюбу. Сярэдні Юзеф. І нарэшце я, Ян, самы малодшы. Калі мне было ўсяго 2 гады, нашу сям'ю напаткала вялікае няшчасце. В адзін цудоўны дзень высветлілася, што бацька захварэў на пнеўманію. Праз некалькі дзён смерць забрала яго. Мы засталіся адны, без галавы сям'і і без нашага карміцеля. Идемте, мать. Яна, Юзеф, Антоний, дети обедать. Молитва. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Милосердний Боже, дякуємо Тобі за щоденний хліб і полезки.
учеников легко не зведали голода, і заўсёды з радасцю праслаўлялі Твоё імя. Праз Христа Пана нашага. Амен. Ведаеце, я сёння сон сасніў. Ну і што? Я таксама сёння бачыў сон. Але гэта быў незвычайны сон. Яна, раскажы, што гэта быў за сон? Пачакайце, трэба ўспомніць. Я быў на вялікім двары, дзе забаўлялася вельмі шмат дзяцей. Некаторыя з іх смяяліся, іншыя ў нешта гулялі. Але раптам яны пачалі жудасна біцца. Я спрабаваў прымусіць іх замаўчаць з дапамогай кулакоў. Але раптам з'явіўся ён. Яна, здобудешь их сяброства добрынёй и любовью, а не тумаками. Ну, поговори с ими. Скажи, что грех – это бредота, а сяброство с паном з'является каштоўным даром. Але я зусім бедны і неадукаваны хлопец. Я не умею прамаўляць галаварэзам аб рэлігіі. Хто ты, паня? Што кажаш мне рабіць немагчымыя рэчы? Тому, что кажется тебе немагчымымі, будешь рабіць их магчымымі праз паслухмянасць і набыццё ведаў. Але як я атрымаю гэтыя веды? Я дам табе настаўніцу. Дзякуючы ёй ты набудзеш мудрасць. Але без яе нават самы адукаваны хлопец становіцца прасцяком. Але хто ты, паня? Я сын той, якую твоя маці навучыла цябе вітаць 3 разы на дзень. Скажы мне сваё імя. Спытай маю маці. Янка, вось твоё поле, на якім будзеш працаваць. Расці пакорным, моцным і дужым. А тое, што зараз адбудзецца з жывёламі, якія бачыш, будзеш чыніць з маімі дзецьмі. Девять год ты имел, Кая бачив сон, незвичайний зусім, таємничий буйон. Бойка хлопців там була, биться вулиці війна, раптом сілу звір'ю, берегу творилися. Єсус маті своєю, правда ось з'явилися. Пан тобі правди сказав, как любов'ю їх зміняв. Гэты сон з дзяцінства быў, шлях жыцця перамяніў, праз яго прамовіў Бог. Маладым ты сябра стаў, сэрца кожнага спазнаў, как прывесці іх у рай. За наставницу взял, мати, что дала
не сталося, больше пошили твоє, що ягня для тебе, гэты совзятівства быў, шлях жыцця перамяніў, працягнуў прамовіў. Молодым ты сябрам стал, сердце кожнага спазнал, как привести их у рай. Гэты совзятівства быў, шлях жыцця перамяніў, працягнуў прамовіў. Молодым ты сябрам стал, сердце кожнага спазнал, как привести их у рай. Тебе выбрал Бог, обстался ты, сябра молодень, и был завжди сярод тих зимних пробивав, душі їхні, як обстяж спавляв. Тебе вибрав Бог, обстався ти, сябра молодень, і был завжди сярод тих зимних пробивав, душі їхні, як обстяж спавляв. Гэты совзятівства быў, шлях жыцця перамяніў, працягнуў прамовіў. Молодым ты сябрам стал, сердце кожнага спазнал, как привести их у рай. Гэты совзятівства быў, шлях жыцця перамяніў, працягнуў прамовіў. Молодым ты сябрам стал, сердце кожнага спазнал, как привести их у рай. Але дзе дзеліся дзікія жывёлы? Чаму яны ператварыліся ў авечак? Нічога. Усё зразумееш у свой час. Усё зразумееш у свой час. Леціна мне прамовіла гэтыя словы, як нейкі шум мяне разбудзіў, і сон знік. Будешь пастухом овечек. Ага, станешь верховодом злодеем. Дороженький мой онуче, не треба вірити у сни. Час пройде і все забудеться. Спокойся. Маеце рацыю, бабуля, гэта усяго толькі сон. Зноў читаешь гэтыя кніжкі. Я павінен працаваць як вол, а ты тут чытаннем займаешься. Але я працую, як усе астатнія, а вучуся толькі ў вольны час. Ты уже покончи з гэтай граматыкай. Я вырос вялікі і моцны, а кніжкі ў руках ніколі не трымаў. Наш ажол таксама ніколі ў школу не хадзіў, але па памерах выглядае большым за цябе.
Яна? Сынок, что здарилося? Матуля, я так более не могу. И он не дає мне спокою. Не дозволяє мне учиться. Антоній добрий. Просто ён мае складаны характар. Матуля, ты ведаешь, я уже давно думал и вырашил. Я хочу стать святаром. Яна, гэта немагчыма. Каб вучыцца в семінарыі, трэба заплаціць вялікую суму грошаў. Мы не можам сабе гэтага дазволіць. Я буду працаваць у К'єры, і там зараблю гроші, які мне будуть патрэбныя на вучобу. Бог дапаможа мне, я веру ў гэта. Яна, калі Бог тебя кліча, хто я такая, каб цябе затрымліваць? Рабі толькі добрыя ўчынкі. Будь добры да іншых. Ведаеш, калі ты нарадзіўся, я прысвяціла цябе на свяцейшай пані Марыі. Калі ты распачаў вучобу, я наказала табе любіць Марыю. А сёння кажу, аддайся ёй увесь. Любі тых, хто любіць Марыю. А калі станеш святаром, заўсёды распаўсюджвай вакол сябе любоў да нашай нябеснай маці. Мілы Яна, няхай Маці Божая ахіне цябе сваім плашчом. Його пам'ять моєї присутності, просьби свої шлюбу, я прошу тебе, Боже, выслухай тугу мою, душа во мне тревожится, бо мой сильный Бога. У дорослый свет становится. За материнство сердце я удячная, за моих детей. Мариям же не тяжко, опускаться в любви. Прошу тебя, мой памятник, там сыночка и спокойся тебя. Твоя дорога,
Віншую тебе, мой браття. Який ж я був осел, ніколи не вірю, що мой брат стане святаром. Антоній, Бог так пожадав. Мой брат з'являється святаром. Я заўсёды ведаў, што ты ім будзеш. Твоя проповедзі для дзяцей каля нашага хлява. Супольны ружанец. Я тобой ганаруся. Як непостигальні задуми нашого Творці. Бог узяв бідного хлопця і поставив його серед вибраних. Мой сині, цяпер ти святар. Розпочинаючи життя святара, ти починаєш покутувати разом з Євусом. Будь готовий супростоять дьяволу. І заусюди розповсюджуй вокруг себе любов і володарство нашого небесного Отця. Але пам'ятай, коли ти розбагатієш, моя нога ніколи не переступить твоєго порога. Луиджи, запали свечки. Мы тут темное куда дятела. Ужо святлей! Так, дякуй, старый ты глухипевник. Похвалений Ісус Христос, Юзефе! Навеки вечные, Ксенс, так рано. Заўсёды приходит за годину до имши, и спать ему не хочется. А де моя Альба? Ужо несу. Ой, похваленный Иисус Христос, дорогий мой, будешь прислуховувати на святой мши сьогодні? Але я не вмію. Я ніколи не робив гэтага раней. Ти осел, чого ти тоді приходиш у закрыстую, коли не вмієш служити на імши? Пошел прочь отсюда, иди вон, иди. Куди пошел? Оттуль. Юзеф, Иди. чому ти б'єш гэтага хлопця? Що дрэннага ён зрабіў? Приходить у закрыстую и не умеет прислуговувати на імши. І гэта з'яўляецца прычынай для біцця? А что Ксенсян так хвалюется? Хвалююся, таму што гэта мой сябар. Прашу цябе, калі ласка, неадкладна вярні яго сюды. Мне трэба з ім паразмаўляць. Ходи сюда. Чем с тобой кличешь? Як тебе клічуць, мой маленькі сябар? Бартоломей Гарелі. А адкуль ты? З Асті. А у тебе ёсць бацькі? Не, я сирота. А колькі табе гадоў? 16. А ты ўжо ўмееш чытаць, пісаць? Нічога я не вмію. А ты ўжо быў у першай споведзі? Яшчэ не. А на катэхезу ходзіш? Не маю мужнасці. Чаму? Таму што малодшыя хлопчыкі ўжо у стане адказаць на пытанні. А я такі дарослы і нічога не ведаю. Сорамна мне. А калі б я вучыў асабіста цябе, ты бы прыходзіў? З радасцю, толькі каб мяне ніхто не біў. Не хвалюйся. Цяпер ты мой сябар, і ўсе павінны цябе паважаць. І ніхто не будзе цябе біць. Калі ты хочаш, каб мы распачалі нашы заняткі? Можа цяпер? Конечно. А ты ведаеш, які сёння дзень? Не. Сёння мы святкуем урачыстасць унебаўзяцця на свяцейшай панны Марыі. Ты любіш нашу нябесную маці? Так, вядома. Таму давай помолимся на распачацце нашай сустрэчы. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты паміж жанчынамі.
Вам сегодня пошанцевало. Наближается дождь. Можете отпочить. Похвалений Ісус Христос, хлопці! Знову гэты ксёндз канвікт. Надакучу ўжо. Я маю да вас аб'яву. Парафіяльныя аб'явы пасля імшы ў нядзелю. Не-не, не такие объявы. Я хочу запросить вас на сустрэчу. На якую зустрічу? У неделю о 10 године на дядзіцы касцёльнага канвікта. Запрашаю вас усіх. А что мы там будем робить? Мы будем молиться, читать, писать, скакать и гулять у мяч. Ну, а есть нам дадут? Так, вядома. Кожны атрымае смачную булку і вялікі яблык. Ну, калі будуць булкі, я прыйду. Абавязкова! Чакаю вас, хлопцы, до сустрэчы! До сустрэчы. Булки не забудь, пожалуйста. Так? О, Дон Капасо, рады вас бачить. Я бачу, що ти стаміўся. Зусім трошки, але у мяне быў плённы дзень. Зноў бегаў сваімі вулічнымі хлопцамі. Патрабуюць мяне. Яны голодныя, не маюць абутку. Іх эксплуатуюць працадаўцы. Многія з іх не маюць бацькоў, з'яўляюцца сіротамі. Ніхто не хоча ім занімацца. Яны як птушаняты, якіх выкінулі з гнязда ў брутальны свет дарослых. Ты не Бог, усіх не збавіш. Я ведаю, але я павінен зрабіць усё магчымае, каб яны адчулі хоць крышку любові, зразумелі, што нехта клапоціцца аб іх. Ты заўсёды быў упарты. Але мне здаецца, што Бог хоча выкарыстаць цябе для выканання сваіх планаў. Калі ён хоча, каб ты бегаў з гэтымі хлопцамі, няхай так стане. Я, як твой духоўнік, благословляю цябе і твою апостольскую місію. Пакуль буду жыць, будем разом з табой. Дякую. Дякую табе, мой, за твою присутнасць у маім жыцці. Не буду, однак, утойваць, што ксяндзы з канвікту скардзяцца на цябе. Яны кажуць, што канвікт – гэта месца для малітвы і навукі, а не для хлопцаў з іх гульнямі. Я буду падтрымліваць цябе, але ты павінен знайсці іншае месца для сваіх хлопцаў. Ведаю, я ўжо размаўляў з многімі наконт арэнду кавалка зямлі. Але ніхто не хоча, каб ягоная зямля была стаптана сотняй хлопцаў. Буду маліцца ў гэтай інтэнцыі. А цяпер ужо позні час. Трэба адпачываць. Заўтра будзе новы дзень. Добраніч. Ксёндз Боско! Уже 10-я година! Похваленый Ісус Христос, хлопцы. А хто пусціў вас праз браму? Ксёндз Кафасо! А вы ўжо ели сняданак? Не! Дык чаго ж вы чакаеце? А молитва? У імя Отца і Сына і Духа Святого. Аминь. Поблагослови, Пане Божа, нас і гэтыя дары, і тых, хто іх прыгатаваў. І навучы нас дзяліцца хлебам і радасцю з тымі, хто іх не мае. Праз Христа, Пана нашага. Смачна есці!
иди за мною, молодец. Ты служи душою, я все зрозумел. Розпочав свій шлях, шлях життя в святості, как вести вас по дорогах счастья. Дай мне души, души, пусть інше прагну, отдать я тобі. Дай мне души, души, как зустріться з тобою у небесной хвале. Дай мне души. И Отец наказал, как давал вам радость, как помог вам спасти все життя у свете. Разом мы, Божия все дети. Бог дає кожному знак своей любови, и раскрыть нам открыл тебе радость неба. Погляди, вірить нам всім треба, всім треба. Дай мне душі, душі, усе інше прагну, отдать я тобі. Дай мне душі, душі, как зустріться з тобою у небесной хвале. Дай мне душі, дай мне душі, душі, усе інше прагну, отдать я тобі. Дай мне душі, душі, как споткнуться с тобою у небесной хвале. Дай мне души. Всяко себе за вас отдам, коли на то есть потреба. Тільки прошу, давайте крочить разом до вершиня в небо. Уже поздний час, мои дороженькие. Тому збирайтеся вокруг меня. Я хочу сказать вам несколько слов. Розповіду я вам про сон, який я бачив минулої ночі. Приснилося мені, що я знаходжуся у великому костьолі. Там я убачив, що шмат хлопців приступають до сакраменту покаяння. Раптом я зауважив, що многі з їх мають на шиї вяровки, зав'язані у петлі. Що це за вяровка? Здимі її! Навошта ты ее носишь? Чому мовчиш? Что ж гэта? Кто так моцно ее трымае?
Глядzi, стоять, сповядаються. Ух, як гэта міла выглядае. Спадзяюцца атрымаць адпушчэнне грахоў. Поўны адпуст. Ха-ха, паглядзіце на іх. Наіўныя. Нават не уяўляюць сабе, што мы трымаем іх у кулаку. Іх споведзі, дзякуючы нашым петлям, непраўдзівыя! Непраўдзівыя! Наіўныя! Яны нават не ведаюць, што зараз робіцца за іх спінамі. Пачакайце! Мне здаецца, нас хтосьці падслухоўвае. Хто ты такі? Што ты тут робіш? Бачыш гэтую святую ваду? Не буду шкадаваць яе на цябе. Стой! Стой! Ты павінны застацца тут. Сам захацеў. Глядзі! Што гэта? Што гэта значыць? Не ведаеш? Ха-ха-ха! Паглядзі! Гэтыя петлі з'яўляюцца сілкамі, дзякуючы якім 9/10 чалавецтва я зацягваю у пекла! Ха-ха-ха! Як гэта? Растлумач мне ў імя Езуса! Не кліч яго! Не кліч! Першая петля чыніць тое, што яны утойваюць свае грахі на споведзі. Ха-ха! Другая петля чыніць тое, што яны не маюць жалю за свае грахі. Ха-ха-ха! А трэцяя? Што робіць трэцяя петля? Я не скажу табе. Кажы, інакш абалью цябе святой вадой. Не! Не трэба! Кажи, нагадываю имя Езуса! Третья петля чыніць тое, што яны не маюць цвёрдага намеру выправіць сваё жыццё. І гэтыя дурныя людзі, неразумныя, яны нават не слухаюць наказы вашых святароў. Ха-ха-ха! Агидная башвара! Я ніколі не мог подумать, что многие из вас носят на шее гэтыя страшэнныя петлі. Перад тым, як прыйсці ў лютасць, гэты дэмон сказаў мне: «Паглядзі, колькі твоих хлопцаў прыступае да сакраменту пакаяння. Калі хочаш ведаць, што гэта добрыя споведзі, назірай за імі. Ці становяцца яны лепшымі. Пра гэты сон вы можаце думаць, што пажадаеце. Але, на жаль, праўдай з'яўляецца тое, што гэты сон вельмі часта пацвярджаецца ў жыцці. Давайте скарыстаемся магчымасцю атрымаць поўны адпуст праз добрую споведь і частую святую камунію. Давайте зробім усё магчымае, каб пазбавіцца гэтых дэманічных петляў. А зараз, каб не скончваць наш дзень сумнай ноткай, у мяне для вас ёсць радасная навіна. Мы маем уласны араторый! Божий провід дапамог нам. Спадар Францішак Пінардзі пагадзіўся прадаць свой хлеў і кавалак зямлі ў раёне Вальдока. Таму у наступную суботу усёй грабадой пераязджаем у свой уласны дом. Ужо позна, таму спяшайцеся дамоў, пакуль цемра не ахінула турынскія вуліцы. З Богом, хлопцы, да пабачэння. Янак, Міхал, пачакайце. Я хочу з вами паразмаўляць. Вы мае лепшыя выхаванцы. Таму я жадаю запрапанаваць вам адну рэч. З Божай дапамогай прайсці выпрабаванні, якія ўяўляе сабой жывое практыкаванне любові да бліжняга,
каб пасля, калі на гэта будзе воля Божая, скласці манаскія абяцанні. Манаские обещания? Орден? Так, я жадаю закласці ордэн духоўных і светскіх, якія возьмуць на сябе працу выхавання занядбалай моладзі. Мы будзем называцца салезіянамі у гонар нашага галоўнага заступніка, святога Францішка Сальскага. Няхай любоў і дабрыня святога біскупа Жэневы стануць адметнай рысай кожнага салезіяніна. Падумайце аб гэтым, не спяшаючыся. Ойча, я вырашыў. Прагну застацца з Доном Боско. З гэтага моманту будзем дзяліць з табой усё папалам. Ваша эксцэлленцыя, якая прыемная нечаканасць. Хлопцы, вы ўжо прывіталі нашага шаноўнага гостя? Навеки вечные, аман. Ваша эксцэлленцыя, можа прысядзем? Бачу, Артурына Вальдока квітнее. З Божай дапамогаю. А хто гэтыя двое? Гэта Ян і Міхал. Я аблачыў іх у сутаны тыдзень таму. Яне, іх месца ў семінары, не ў майстэрні. Але я больш даведаўся, будучы прысутным з хлопцамі, а не на лекцыях у семінарыі. Ці ты сапраўды не разумееш? Краіна знаходзіцца ў вельмі складанай сітуацыі. Не хапае паклікання. Касцёл прыгнятаюць з усіх бакоў. Мае сыны застануцца тут. Усё ж такі непадпарадкаванне? Салезіяне падлягаюць папе рымскаму. Законны статут, як я ведаю, ён яшчэ не выдаў. Таму тваім начальнікам з'яўляюся я. Хто гэта зрабіў? Хто дазволіў друкаваць такія рэчы? Вы хоць ведаеце, што з гэтага будзе? Туринский біскуп паніжае ахвярнага святара з Вальдоко, наказваючы яму перавесці сваіх салезіянаў у дыяцэзіяльную семінарыю. Але мы гэтага не друкавалі. Брошура ананімная. Біскуп, напэўна, ўжо ведае. Маці Божа, не дазволь, каб здарылася нешта дрэннае. Што здарылася? Вам лист. Ліст? Ад біскупа Гастальдзі? Вялебны ксёндз Боско, мне вельмі шкада, што вы, як святар каталіцкага касцёла, распаўсюджваеце такія чуткі вакол Турына? У гэтыя цяжкія часы для касцёла вы яшчэ болей хочаце яго зраніць праз непаслухмянасць і абражэнне свайго ардынарыя? З болем у сэрцы я вымушаны накласці на вас кару, і як арцыбіскуп Турына забараняе вам справаваць святую імшу і сакрамент пакаяння, патрабуе неадкладнай паслухмянасці майму рашэнню. Ксёндз Капасо, что мне рабіць цяпер? Ты павінен публічна папрасіць прабачэння ў біскупа. Але я не вінаваты. Я не друкаваў гэтых брашур і не распаўсюджваў гэтыя чуткі па Турыну. Я прашу цябе, папрасі прабачэння. Гэта справа і так ужо зайшла занадта далёка.
Боже, Дон Боско не виноваты. В злочинство признався до авторства брошури. Яне, почекай! Чому він гэта зрабіў? Чому признався у тым, у чым не виноваты? Чаму? Таму што Ян Боска любіць сваіх хлопцаў больш за ўласнае жыццё. Ён усім сэрцам жадае вызвалення іх душаў. Як ён можа гэта зрабіць, калі адлучаны ад сакраментаў? Ксёндз Боска дзеля сваіх хлопцаў, дзеля збаўлення іх душаў гатоў пайсці аж на крайнасць. Умілаваныя, Бог сабраў нас тут сёння, каб мы святкавалі дзень панскі. Але я жадаю падзяліцца з вамі яшчэ адной радасцю, якая так моцна грэе маё сэрца. Папа Пій IX зацвердзіў нашае бадарскае таварыства. Няхай жыве папа! Бог праз аўтарытэт папы пажадаў, каб у касцёле пачало існаванне таварыства святога Францішка Сальскага. Божа, благослови салезіянаў! Ты хочешь мне сказать, что ты гэта Дон Боско? Так, гэта я. Але Дон Боско жыў у 19 стагоддзі, а зараз 2015 год. Гэта немагчыма. Дзе тут логіка? Перед своей смертью, по Божьему натхнению, я заснаваў салезіянаў законнікаў, якім даверыў працу, выхаванне моладзі, асабліва той, занядбалы і апушчаны. Даў ім сваю харызму, сэрца і гарачае жаданне збавіць як мага болей душы. Даў ім усяго сябе. Я жыву у маіх духоўных сынах і дочках. Жыву кожным з іх. Я ёсць з імі сёння і буду таксама заўтра, пакуль у свеце будзе жыць салезіянская харызма. Салезіяне прысутнічаюць у тваім горадзе. Яны чакаюць сабе. Моладзь, вы наш хлеб штодзённы, пра які мы молімся Богу Айцу. Для вас мы працуем, для вас вучимся, за вас штодзённо узносим молитвы Богу. Вам отдаем усе наши силы и увесь наш час. За вас мы готовы нават жыццё отдать.
свою любовь. Я не буду скоро ты, короче, с нами завжди. Ты на нас погони, а врагу ворони. Я не буду